Да іншых тэм. Напередадні ў Жлобіне падчас аператыўных мерапрыемстваў затрымалі двух актыўных членаў хакейна-фанацкай групоўкі. Маладыя людзі, прыхільнікі праварадыкальных поглядаў, а таксама карыстальнікі тэлеграм-каналаў і суполак дэструктыўнага напрамку. Жлобінчане – работнікі БМЗ. Сёлета ў жніўні яны прымалі ўдзел у несанкцыянаваных мерапрыемствах на тэрыторыі горада, парушалі грамадскі парадак, супрацьстаялі законным дзеянням прадстаўнікоў улады. Гэта выклікала парушэнне работы транспарту, устаноў і прадпрыемстваў, пашкоджанне камянямі аўтамабіляў супрацоўнікаў МУС. Вы нанеслі канкрэтныя ўдары куда-нибудь? Па шчытам, либо па міліцыянеру? Па шчыту ударыў. Нагой, рукой? Нагой. Міліцыя стаяла дальше, начала двигацца. Всё, мы начали адхадзіць, адбігаць. Я кінуў камушкам міліцэйскую машыну газель. Зараз маладыя людзі знаходзяцца ў ізалятары. Узбуджана крымінальная справа.